Гаспадарыня Юлія завезла аўтамабіль на станцыю тэхабслугоўвання, каб адрамантаваць замок капоту. На СТА сказалі, што рамонт прайшоў паспяхова, але проста праз некалькі дзён, калі Юлія ехала кальцавою, замок адамкнуўся, капот адчыніўся і ўзнікла аварыйная сітуацыя. Юлія вярнула аўто на станцыю, але другім разам рамонту не дарабілі. Замест новага замка прывязалі капот вяроўкаю. Как теперь нужно чинить уже не только замок капота, а и сам, там, где он погнулся, краска сошла, то есть резинки вокруг лобового стекла были порваны. То есть, все это нужно восстанавливать, и я не хочу делать это на их СТО, хочу делать в другом месте, но чтобы оплачивали они. У Юлії захавалася замова на рамонт, таму яна даслала на СТА заказны ліст з прэтэнзіямі. На заказны ліст мусяць адказаць цягам 2 тыдняў, калі ж не, Юлія звернецца ў суд. На гэта ёсць усе падставы. Рамонт быў выкананы няякасна, а дакументы з тэхабслугоўвання яна мае. Я думаю, что всегда нужно требовать, во-первых, документы от СТО о том, что ремонт был произведен, и по всем работам. А чек, чего они тоже часто не дают. То есть зачастую они просто отдают машину и говорят, все, это стоит столько-то, и никаких документов. Прыкладна траціна беларускіх аўтамабіляў рамантуецца ў гаражах у майстроў, што працуюць нелегальна. Яны не даюць гарантыю на свой рамонт і пры гэтым часта завышаюць кошты або мяняюць новыя дэталі на старыя. Але і на самых лепшых СТА праз спробы падману кліентаў узнікае да 10 канфліктных сітуацый штомесяц. Найчасцей падманваюць падчас рамонту рухавіка і пры планавым абслугоўванні аўта. Каб адстаяць свае інтарэсы, ўсё ж варта звяртацца на СТА, а не ў гараж. На СТО среднего уровня должен находиться, хотя бы берем эту штуку, это называется шок-тест амортизаторов. Потом эти бобины крутятся, это называется шок-тест тормозной. Наяўнасць шок-тэстаў пад'ёмнікаў рознага ўзроўню стэнду развал сыходжання – гэта адзін з паказчыкаў сур'ёзнасці працы станцыі. Значыць, верагоднасць, што вас падмануць, минимальная. Вы должны обратить внимание или мастера, показать, что, например, что все в машине нормально, никаких царапин нет, никаких повреждений нет. Когда заполняете заявку, нужно обязательно записать километраж, пробег. Калі пазней вы знойдзеце нейкія новыя пашкоджанні, майстар ужо не зможа сказаць, што яны былі да рамонту. Чым лепш вы разбіраецеся ў аўтамабілях, тым радзей вас спрабуюць падмануць. Напрыклад, калі не запускаецца рухавік і вы скажаце, што свечкі да акумулятару ў парадку, але рухавік не працуе, да вас будуць ставіцца іначай, чым калі вы проста заявіце, што нешта не так. На кожным СТА, акрамя пэўнага тэхнічнага абсталявання, абавязкова павінны быць пасведчанні аб дзяржаўнай рэгістрацыі і спіс паслуг, якія маюць права аказваць на гэтым СТА. Добры спосаб праверыць працу – нечакана завітаць на СТА. Калі вам меліся замяніць аліву, а разабралі ўвесь рухавік, гэта значыць, што нейкую новую дэталь мяняюць на таннейшую, а гэта падсудная справа. Калі спадарыня Юлія прыехала на СТА замяніць датчык гула, ей сказалі, што трэба мяняць увесь кампутар, а каштаваць гэта будзе каля $400. Юлія вырашыла пашукаць дэталь самастойна і высветлілася, што яна каштуе $20, у 20 разоў танней. Но я бы посоветовала, прежде чем давать соглашаться на ремонт, который там оценил на первом СТО, позвонить по тому диагнозу, который они, собственно, сообщили, позвонить на другие СТО, либо позвонить узнать стоимость запчастей в интернете, по газетам. Калі падчас аўтамабільнай ліхаманкі вы набылі новы аўтамабіль, то найперш яго трэба завесці на СТА. У майстроў цяпер багата кліентаў, а значыць шмат магчымасцяў для падману. Ваша задача атрымаць якасны рамонт і не трапіць у пастку махляроў. Заязджайце на СТА выпадкова, заўсёды параўноўвайце кошты на дэталі ды працу ў розных месцах і абавязкова захоўвайце дакументы. Толькі гэтак вы пазбегнеце махлярства.